паўночна-заходняй частцы Беларусі ёсць цудоўныя мясціны. Ашмянскі край багаты сваёй гісторыяй, культурай, прыроднымі і архітэктурнымі помнікамі, знакамітымі людзьмі. Многія з іх вядомы далёка за межамі Ашмянскага раёна і з'яўляюцца здабыткам усеагульнай гісторыка-культурнай спадчыны краіны. Сярод знакамітых мясцін Ашмяншчыны славяцца сваёй даўніной гальшаны, адно з самых легендарных паселішчаў у Беларусі. Заснаваныя князямі гальшанскімі ў першай палове 13 стагоддзя, гальшаны адыгрывалі важную ролю ў жыцці Вялікага княства Літоўскага і Рэчы Паспалітай. Ва ўсе часы гальшаны славіліся прыцягальным цэнтрам для навукоўцаў, мастакоў, турыстаў. Асаблівую зацікаўленасць выклікаюць руіны гальшанскага замка, пабудаванага ў першай палове 17 стагоддзя падчас княжання Паўла Стэфана Сапегі. Гальшанскі замак узводзіўся як жыллёвы комплекс, хоць меў і абарончае значэнне. Ён аддалена нагадвае мірскі замак і ўяўляе сабой прамавугольны замкнуты будынак. Даследчыкі адзначаюць тут рысы нідэрландскага стылю. Замак-палац у той час – гэта шыкоўная магнацкая рэзідэнцыя. Сцены былі аздоблены роспісамі, столі – ляпнінай, вокны – вітражамі, печы выкладзеныя гербавай кафляй. Падчас паўночнай вайны замак быў разбураны шведамі і ўжо не здолеў поўнасцю аднавіцца, а з цягам часу прыйшоў заняпад. Каб захаваць для нашчадкаў гісторыка-культурны аб'ект рэспубліканскага значэння, якім з'яўляецца гальшанскі замак, дзяржава ўзяла пад сваю апеку яго далейшы стан. Паводле пастановы Савета міністраў ад 3 чэрвеня 2016 года гальшанскі замак быў уключаны ў лік 27 аб'ектаў, выдаткі на захаванне якіх фінансуюцца з рэспубліканскага бюджэту. У 2018 годзе пачаліся рэстаўрацыйныя работы. Вядзецца кансервацыя часткі руін. Адноўлена паўночная вежа замка, у якой будзе знаходзіцца музейная экспазіцыя. З гальшанскім замкам звязана шмат легендаў і паданняў, якія перадаюцца на працягу стагоддзяў. Арэолу таямнічасці замка садзейнічала творчасць вядомага беларускага пісьменніка Уладзіміра Караткевіча. Не знойдзецца, мабыць, у Беларусі чалавека, які не чытаў альбо хаця б не чуў пра яго знакаміты раман «Чорны замак Альшанскі». У аснову сюжэтнай лініі рамана пакладзена гісторыя роду князёў гальшанскіх, хаця, як пісаў Уладзімір Караткевіч, не трэба шукаць у рамане простага фотаздымку з гальшан. Ціха. Ты чуеш здалёку, у аркадах бязгучныя крокі. Кожную поўнач такую ў замку, што стыне ад жаху, па галерэях праходзяць дама з чорным манахам. Вялікую зацікаўленасць у турыстаў выклікае касцёл святога Іоанна Хрысціцеля і кляштар францысканцаў, пабудаваны ў першай палове 17 стагоддзя Паўлам Стэфанам Сапегай. Касцёл і кляштар з'яўляюцца цэльным комплексам. Да будынку касцёла прымыкае двухпавярховы будынак кляштару. Мураваны храм быў асвячоны 6 жніўня 1618 года ў гонар святога Іоанна Хрысціцеля. Храм у стылі барока прадстаўляе сабой каменную трохнефавую бяскупальную базіліку. Першапачаткова меў дзве вежы. Ля галоўнага алтара знаходзіліся дзве капліцы – святога Францыска і капліца-пахавальня, дзе пасля смерці 19 ліпеня 1635 года быў пахаваны Павел Сапега. До 1970 года у касцёле знаходзілася надмагілле Паўла Сапегі і яго жонак. Зараз знаходзіцца ў музеі старажытна-беларускай культуры
Інстытута мастацтвазнаўства, этнаграфіі і фальклору Нацыянальнай акадэміі навук Рэспублікі Беларусь у Мінску. Усе, хто ўпершыню наведвае Гальшаны, абавязкова звяртае ўвагу на праваслаўны храм, які знаходзіцца па вуліцы Замкавай. Размешчаная паблізу цэнтра мястэчка Свята-Георгіўская царква арганічна ўваходзіць у агульны архітэктурны ансамбль і з'яўляецца яго неад'емнай часткай. Гісторыя праваслаўя на гальшанскай зямлі сыходзіць сваімі каранямі да 13 стагоддзя. Паколькі заснавальнік паселішча, легендарны князь Гольша, прыняў хрышчэнне ў праваслаўі, ды князі гальшанскія былі праваслаўнымі да сярэдзіны 15 стагоддзя. Праваслаўнай была і князёўна Соф'я Гальшанская, чацвёртая жонка караля Ягайлы, заснавальніца дынастыі Ягелонаў. З роду князёў гальшанскіх святая праведная Ілеанія, князёўна Альшанская, адна з 3 святых дзеў, ушанаваных у Беларусі. У храме знаходзіцца ікона святой Іўляніі, мошчы якой пахаваны ў Кіева-Пячэрскай лаўры, а часцінка іх у 1999 годзе прывезена ў Гальшаны. Магчыма, духоўная аўра тых далёкіх часоў і захоўвала гальшанскую царкву ад разнастайных бедаў і пошасцяў. Можа, таму яна ні разу не зачынялася і служыла праваслаўным вернікам. Сучасны будынак храма узведзены ў 1901 годзе і з'яўляецца помнікам архітэктуры рэтраспектыўна-рускага стылю. Важнае месца ў культурным жыцці мястэчка і ашмянскага краю займаюць 2 гальшанскія музеі. Народны гісторыка-краязнаўчы музей імя Эдуарда Корзуна у гальшанскай сярэдняй школе, адкрыты ў 1963 годзе, і музей Дугі Струве у гальшанскай сельскай бібліятэцы, дзейнічае з 2013 года. Ініцыятарам стварэння гісторыка-краязнаўчага музея быў гісторык, дырэктар школы Корзун Эдуард Семёнович. Штуршком да стварэння музея Дугі Струве ў гальшанскай бібліятэцы паслужыла знаходжанне паблізу ад гальшан аднаго з пунктаў Дугі Струве, пункта Тупішкі, унесенага ў спіс сусветнай спадчыны ЮНЕСКО. У музеі сабраны матэрыялы аб экспедыцыі пад кіраўніцтвам Васіля Струве, якая ажыццяўляла градуснае вымярэнне мерыдыяна з поўначы на поўдзень з мэтай вызначэння параметраў зямлі, яе формы і памераў. Матэрыялы аб 10 краінах, праз якія прайшла Дуга Струве. Наведвальнікаў гальшан прываблівае і своеасаблівасць архітэктуры жылых дамоў у цэнтры мястэчка і драўляны млын 19 стагоддзя і планіроўка цэнтральнай плошчы з яе абавязковымі атрыбутамі, культавымі збудаваннямі і адміністрацыйнымі будынкамі. І наогул, здаецца, усё тут дыхае таямнічасцю і даўніной, нагадвае аб уплывовых асобах і былой раскошы мінулых стагоддзяў. Усе, хто праяўляе цікавасць да гісторыка-культурнай спадчыны нашай краіны і каму неабыякава яе гісторыя і сучаснасць, трэба абавязкова пабываць у Гальшанах, дзе асабліва адчуваецца сувязь мінулага з днём сённяшнім, дзе ўзнікае пачуццё прыналежнасці да гісторыка-культурных здабыткаў нашага народа і што мы, беларусы, валодаем такімі культурнымі і духоўнымі багаццямі. І гэта ўсё наша Беларусь.